Амаль праз 3 тыдні пасля аварыі ў Камянецкім раёне для 3 школьнікаў Сумской вобласці Украіны нарэшце наступіў доўгачаканы момант вяртання на радзіму. Сёння яны выпісаліся з абласной бальніцы Брэста. Усе падлеткі ў адносна здавальняючым стане здароўя. 3 оставшихся пациентов имели более тяжелые травмы, потому, в общем-то, им еще необходимо небольшое время, чтобы полностью прийти в себя. И действительно, вы правильно сказали, что сейчас небольшое лечение, в основном, конечно, реабилитация. Начиная от момента аварии, Каменецкая ЦРБ, наша больница, все оказывалась квалифицированная и своевременная помощь. Нагадаем, трагічнае здарэнне на трасе ў Камянецкім раёне адбылося 13 мая, калі адзін з 4 мікрааўтобусаў з украінскімі школьнікамі няўдала абганяў аўтапагрузчык. Адзін з падлеткаў загінуў на месцы. 6 з траўмамі розных ступеняў цяжкасці былі дастаўлены спачатку ў Камянецкую раённую бальніцу, а потым іх перавезлі ў Брэсцкую абласную. Каля тыдня таму адзін з падлеткаў быў транспарціраваны на радзіму рэанімабілем, яшчэ 2 адправіліся цягніком. Хочется выказаць шчырую падзяку ўрачам і ўсім, хто мае дачыненне да лячэння дзяцей. Таксама хочется падзякаваць адміністрацыі Брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта, асабліва Олегу Івановичу Вялічка, які вёў гэтае пытанне. Гэтае пытанне стаяла і на кантролі прэзідэнта Украіны, прэм'ер-міністра Украіны, міністра замежных спраў Украіны, міністра аховы здароўя Украіны і Беларусі. За 3 юнакамі ў Брэст з Украіны прыбыў самалёт санавіяцыі. У родным горадзе іх чакае далейшае лячэнне і рэабілітацыя. Яна Мішчук, Александр Сівіцкі, телерадіокомпанія «Брест».